сябры. Як добре, што калыханка пачалася, і вы ўжо тут. А то мне так сумна. Ведаеце, мы учора з Топам паспрачаліся, хто больш ледзяной вады вып'е. Я столькі, колькі Топ змог, не адолеў. Але ўсё роўна ў мяне сёння горло баліць. І мне нельга бегаць на вуліцы і гуляць у футбол. Можна толькі чай тёпленькі з мёдам піць, ды з вамі размаўляць. Добры зорны вечар, Буслік. Прывітанне, касмічныя дзяўчынкі і хлопчыкі. Эліна, салют! Як добра, што ты з'явілася. Я таксама вельмі рада цябе бачыць. Што я бачу? Ты вырашыў мяне пачаставаць вашым смачным чаем з мёдам? Абавязкова, Эліначка. Зараз толькі яшчэ адзін кубачак прынясу. А навошта? Вось гэты кубачак пусты. Я магу скарыстацца ім, пакуль ты не п'еш чай. Толькі адключы, калі ласка, сігналізацыю. Якую сігналізацыю? Якую? Вядома, ахоўную. Эліна, ды гэта ж звычайны кубачак, без усякай сігналізацыі. Выдатна, тады я вазьму яго і налью сабе чаю. Ні ў якім разе нельга піць майго кубачка. Буслік, ды ты сам як сігналізацыя. Чаго крычыш? Напалох у мяне. І чаму нельга папіць чаю з твайго кубачка? Табе што, шкада? Зусім не шкада. Дык у чым праблема? У тым, што ў мяне горлачка баліць. І калі ты возьмеш мой кубачак ці маю лыжку, ты таксама можаш захварэць. Захварэць? Ну так, ты ж амаль дарослая і павінна ведаць, што хвароба – гэта мікробы, а з майго кубачка ці лыжкі мае мікробы могуць апынуцца ў тваім роціку. І ў мяне пачне балець горла? Можа горла, а можа і жывоцік, калі ты мікробы праглынеш. Нам дзядуля Дабрадзей усё пра гэтыя злосныя мікробы растлумачыў. А ты ўсё запомніў. Вядома. А што у вас на планеце не так? У вас, можа, мікробаў няма і посуд агульны? Не, Буслічак, у нас таксама ёсць мікробы, а ўвесь посуд у нас асабісты. І не проста асабісты. А яшчэ які? А яшчэ разумны. Разумны посуд? Жартуеш? Ніколечкі. Ён што, размаўляе? Жадае смачна есці? Не, не зусім. А што ж тады? Зараз растлумачу. Вось калі, напрыклад, я збяруся ўзяць чысціць чужы кубачак ці лыжачку, яны мяне не пазнаюць. А як яны могуць цябе пазнаць? У іх што, вочы ёсць? Вачэй няма, а пазнаюць элементарна. Па адбітках пальцаў, вядома. Нічога сабе! Дык вось, калі мяне не пазнае посуд, спрацуе ахоўная сігналізацыя. І пачнецца такое. Якое? На розных мовах нашай планеты будзе паўтарацца «Не чапай! Забаронена! Не чапай!» І сірэна будзе выць страшэнна. Жах які! Вось таму я і здзіўляюся, чаму у вас кожны можа ўзяць чужы посуд. Можа, але не бярэ. Гэта чаму? А ты запытайся ў дзетак, у нашых гледачоў. Хоць яны яшчэ маленькія, але выхаваныя і самыя простыя правілы этыкету і гігіены ведаюць. І што ж гэта за правілы? Як ты кажаш, элементарны. З аднаго посуду ні ў якім разе есці і піць нельга, нават калі вельмі хочацца. Так, сябры, вось чуеш, што дзеткі кажуць. І гэта без усякай сігналізацыі. А я ніколі і не думала, навошта на нашым посудзе сігналізацыя? А можа, яна для гэтага і прыдумана? Трэба будзе высветліць. А на самой справе дзеткі на розных планетах павінны ведаць, што нельга піць усім з аднаго кубачка ці бутэлькі і яшчэ некалькі правілаў. І што яшчэ за правілы? Яшчэ і без сігналізацыі трэба памятаць, што адзін фрукт нельга есці па чарзе. І адно марожанае, так? Дакладна. Калі вы хочаце падзяліцца смачненькім сябрамі, папрасіце, каб бацькі разрэзалі вам, напрыклад, яблык. І марожанае можна падзяліць. Тады і сябра атрымаецца пачаставаць, і прысмак з мікробамі не прыйдзецца паспытаць. Элінка, а на адзенні абутку у вас сігналізацыі няма? Як няма, вядома, ёсць. А нашыя дзеткі і так ведаюць, што ў дзіцячым садку нельга браць чужое адзенне і абутак. І рушнікі, скажаш, у вас не падпісаны, і дзеткі памятаюць, дзе чый?
Абавязковая, Ліночка, і гэта таксама элементарна. Буслік, ты такі разумны, ведаеш усе правілы гігіены. А чаму ж тады ў цябе шалік завязаны? Горлачко баліць. Але гігіена тут ні пры чым. Просто я з топам учора паспрачаўся, хто зможа выпіць больш ледзяной вады. Але мы пілі кожны са свайго кубачка. Значыць, правілы гігіены ты ведаеш, а на элементарныя правілы бяспекі забыўся. І не кажы, Ліночка, мне так сорамна. А ты не саромейся, Буслік. Памыліцца можа кожны. Галоўнае, што ты зразумеў сваю памылку. І больш так ніколі не зраблю. А зараз, каб ты не сумаваў і адчуў сябе лепш, давай зямны мульцік глядзець. Я ведаю, што яны табе вельмі падабаюцца. Ты ўключай, а я табе кубачак прынясу. Чаем пачастую. Мульцік і чаёк. Гэта так прыемна піць і глядзець. Дзякуй, Буслік, за смачны чай з мёдам і цікавы мульцік. А зараз мне трэба спаць класціся, бо дзядуля абяцаў, што я завтра прачнуся здаровым. Толькі спачатку з гледачамі развітаемся. Ну, вядома, добрай ночы, сябры. Зорных усім сноў і здароўя. Дабранач, сябры. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.